Адно з першых навінаў, якія я атрымаў ужо, калі знаходзіўся ў Польшы, гэта тое, што у Киеве, маём любимым горадзе, пачынаюць зносіць помнікі Булгакову, Гане Ахматовой. Я написал своей сяброўцы, я написал, что Наташ, ну, с Булгаковым все зразумела, бо Белую гвардию я ведаю добра, ягоны роман, ён сапраўды антиукраинский. Что тычыцца Ахматовой, ну, жанчына ж потерпела от советской улады, вынесла шмат. И моя сяброўка мне отказала, что сегодня ўначы в Киеве загинули 4 человека. Давайте спочатку спынем войну, а пасля будем разбираться с жанчынамі, якія потерпели от советской улады. И у мяне ніякіх пытанняў да яе не было. Нягледзячы на тое, што Ахматова, як, дарэчы, і Булгакова, я вельмі люблю. Вось, пазаўчора, калі адключылі атапленне ў Киеве, таксама другі мой сябар напісаў, што каб распаліць агонь у каміне, ён быў прымушаны спаліць частку кніг і у тым ліку ноты часоў года Чайковскага. Я написал ему: Витя, бумагу ты спалил паперу, музыка же засталась. И он поставил мне лайк. Ставленне до культуры — это не ставленне до Путина. Тыя люди, помнікі якім зносят сегодня в Киеве, яны не сказали б ні слова, разумеючы, что их краіна вядзе войну, и гэтая война не з'яўляецца справедливой. Я думаю, что и Булгаков бы все зразумел, и Ахматов бы все зразумел.